Прэзентацыю новага аўтамата Александру Лукашэнку пераўтварылі ў сапраўдны трагікамічны спектакль з напужанымі чыноўнікамі. Чаму зброю схавалі ад дыктатара за шклом? Вітаю вас у праграме «Прасвет». З вами Сергей Пелеса. І ў нашай студыі традыцыйны военно-палітычны глядальнік Зміцер Міцкевіч. Прывітанне, Зміцер. Вітаю. Зміцер, давай пачнем ад найбольш кур'ёзнага эпізоду гэтага тыдня. Як Лукашэнку прэзентавалі беларускі першы уласны беларускі аўтамат, які нават не далі патрымаць ему ў руках. Калі ласка, паглядзім відэо. Тоже подошли нетривиально и вот табличку подписывая написали не для войны, а для уверенности в мире. Вот это производство на самом деле... Но вот это... надо один сделать. И во Дворце независимости надо выставить. Это ж трудно было, сложно. Люди веками это делали, россияне и прочее. А они при демократической диктатуре смогли изготовить это в течение короткого промежутка времени. Молодцы, сделали здорово. Не думаю, что это дороже обошлось, чем кто-то там делал. Тоже диктатура очень важна. И я все время думал про наших промышленников. Видишь? Вижу. Вот, оказывается, у него можно чему-то научиться. Постоянно. А ты все стонешь. Пресс тебе заставили делать, там, этот робот доить коров. Чудо сделали. Молодцы. Это сделали неплохо. Но косяки у тебя есть, ты их знаешь. К концу года с Романом доложите. Зміцер, напружены твар кіраўніка Дзяржкамвоенпрома Пандуса, таварыша Пандуса, гаворыць сам за сябе. Я не ведаю, як гэта паўтарыць. Это трэба быць акторам прафесійным. Што ён там робіць? Он і закатвае вочы, і глядзіць на неба, і моліцца, і баіцца адначасова. Як ты расшифроўваеш вось гэту міну Пандуса? Каб чаго толькі не здарылася, то бок, і калі там Лукашенко там смешна, яму кажа, што і касякі ў цябе ёсць, ён кажа, так точно, то бок, гэта ўвогуле, проста нейкі сюррэалізм. Глядзіш на ўсё гэтае відэа, гэта аўтамат пад шклом. Так. Зараз пра гэта яшчэ паговорым. Гэта ўвогуле, гэтыя міны гэтых чыноўнікаў, што Галоўчынкі, што Пандуса, як яны на гэта ўсё глядзяць. І ўвогуле, самі гэтыя танцы рытуальныя вакол па сутнасці аўтамата Калашнікава, якому хутка 100 гадоў. То бок і Лукашенко там кажа таксама, это ж смешна, 80. векамі рабілі, а вы тут нібыта дасягненне за 5 гадоў смаглі скапіраваць зброю, якой хутка стукне век цэлы. Галоўнае пытанне. Мы ж ведаем, што Лукашенко любіць аўтаматы. Падчас пратэстаў ён бегаў з аўтаматам, што, праўда, без магазина, без ражка, так званага, да? Але ён з аўтаматам, в руках, это вядомы кадр, якой раскручуе прапаганда. А тут ад яго схавалі гэты новы аўтамат, это ўжо другая версія, за шклом, не далі патрымаць, памацаць, пакруціць, я ўжо не кажу стрельнуць. В чым справа? Чаму ад яго схавалі гэты аўтамат? Тут нібыта, напэўна, хацелі, каб гэта выглядала лепей, што гэта нейкі асобны прэзент для яго, але насамрэч атрымліваецца, што выглядае не вельмі, паколькі таксама я ведаю, што ў цябе ёсць заўвагі і па пэўных частках гэтага аўтамату, бо выгляд не надта б'ецца. Мне кінулася в вочы, што там вось гэтая сошка, так званая, біпот, як это называецца на захадзе, ён выглядае, вось гэтая падстаўка, ён выглядае як з нейкага кітайскага парталу тыпу Аліэкспрэс ці іншага. Гэта не выглядае прафесійна, бо прафесійна яны матавыя, першую чаргу, каб не адбівала святло. А тут ён блішчыць і выглядае як танная падробка нейкіх заходніх аналагаў. Плюс сама фізіка, то бок гэтыя сошкі, яны задалёка, яны заблізка да цэнтра. Это моцна ўплывае на цяжар зброі. Калашнікаў і так зроблены незручна. Яго калі трымаеш, ён перевальваецца крыху, так? А тут яшчэ спереду цяжкі гэты біпот, які да аўтамата не патрэбны. Ён для снайперскай вінтоўкі ці для маркманскай, так? А тут выглядае гэта кур'ёзна, сама гэта зброя. І той факт, што яму не далі гэту зброю патрымаць, гэта толькі паграшае сітуацыю. Зміцер, яшчэ пытанне па рыторыцы, якая гучала падчас гэтага спаткання у нас будзе. Мы зараз яшчэ сюжэт паглядзім, але перад тым яшчэ одно пытанне. Вось чаму Лукашенко называецца часта гранатамётчыкам, напрыклад, так, альбо былым нейкім салдатам, а яму паказалі гэта за шклом, зноў жа,
Ён што, хоча паказацца ім, што это як бы он свойскі чалавек разбіраецца ў гэтым, калі дае ім заданні, кампетэнтны. Ну, ему вельмі вот хочется долучиться, так бы мовіць, да гэтай касты, вось гэтых силовиков, якую ён стварыў. Ён же постоянно им кажа, что вот мы с вами военные люди. Ну, які ты военный человек? Ну, господи. І самое галоўнае, вот самое сумнае ў гэтым всім, што цяпер выгадаванае цэлае пакаленне людзей, якое не бачыць у гэтым праблемы. Што нейкі калгаснік ім кажа пра тое, што ну вот я там таксама военны і гэтак далей, яны все стаяць і ківаюць. То бок ні ў каго не ўзнікае думкі, ёмаю, што ты несеш, таму што у што ператварылася войска, у што ператварылася ўвогуле званне военнага. Так, Мітр, яшчэ одно пытанне апошняе перад сюжэтам. Вось пра міну Пантуса мы паразмаўлялі, Галоўченка таксама дзіўныя міны там рабіў. Але чаму вось яны гавораць, што ў гэтай зброі няма савецкай спадчыны? Голым вокам бачна, што гэта перароблены нейкі Франкенштейн, пачвара перароблена з АК. Ці гэта што, паказушны распіл бюджэту, ці яны выконваюць заданні дыктатара, бо баяцца не выканаць? Гэта адна з хацелак Лукашэнкі, пра гэта мы яшчэ пагаворым пасля крышачку, і яны, ну, вот як змаглі, так і выканалі. Таму што, насамрэч, увогуле тут з аднаго боку і прэтэнзій не прад'явіш, бо увогуле штосьці новае вынайсці в гэтым аўтамаце Калашнікова проста немагчыма. Калаш, ён ёсць калаш. Ты можаш там дачапіць штосьці, можаш зрабіць прыклад больш зручны, але гэта все тая ж незручная сістэма. Так, яна можа быць больш надзейная, чым АР в некаторых момантах. Хаця і так, зараз АР, якія працуюць па прынцыпе вось аўтамата Калашнікова, да, толькі эрганоміка зроблена па-людску, ужо таксама не маюць тых праблемаў, якія яны мелі раней. І таму казаць аб тым, што гэта зараз нейкая супернадзейная зброя, што мы вось гэтага трымаемся, увогуле няма сэнсу. Гэта проста масавая танная зброя, ну а вот рэжым Лукашэнкі гэта хоча выдаць нібыта за нейкую сваю распрацоўку. І чаму менавіта Лукашенка займаецца гэтым і ганяе чыноўнікаў ад военпрама, каб яны рабілі вось гэтыя гібрыды? Мы зараз паразмаўляем, але перед тым паглядзім сюжэт, які нам пакажа больш шырокі як бы спектр гэтай праблемы, так? За шклянымі каўпакамі і пафаснымі лозунгамі хаваецца вельмі спецыфічная рэчаіснасць. Як паляўнічы карабін пераўтварылі ў цяжкі гібрид кулямёта і аўтамата? Чаму ў яго адвальваецца ствольная коробка? І чаму Лукашенка збіраецца прадаваць гэты смяротны тавар? Глядзіце ў сюжэце. Лукашенко наведаў чарговую пацёмкінскую вёску, прадпрыемства «Кідматэк», якое штампуе стралковую зброю. Цяпер ужо цалкам беларускую, як запэўніваюць прапаганда і самі менеджеры ў пагонах. Што сабой уяўляе гэты айчынны тэхналагічны шэдэўр – аўтамат ВСК-100 с индексом Б. Вот это охотничий карабин «Вепрь», который выпускает концерн «Молот оружия» Вятские Поляны. Взяв его за основу, мы извлекли отсюда ударно-спусковой механизм, шептал одиночного огня. Он стрелял одиночным патроном, и магазин был только на 10 патронов. Мы все это отсюда, как по-русски говоря, выбросили, поставили свой ударно-спусковой механизм, шептала автоматического огня, магазин на 30 патронов, и получился вот такой автомат ВСК-100. То бок, нашы збраевікі ўзялі ў расійцаў паляўнічы карабін і паставілі ўнутранасці аўтамата Калашнікова. Толькі вось няўдача. Грамадзянскі карабін «Вепр» успадкаваў ад ручнога кулямёта Калашнікова вагу, амаль на кілаграм большую за звычайны аўтамат гэтага бренду. Так што ВСК-100 атрымаўся цяжкім як кулямёт, а тэмп стральбы і ёмістасць магазина такімі ж, як у расійскага АК. Аднак для Лукашэнкі гэты Франкенштейн – трыумф диктатуры. Люди веками это делали, россияне и прочее. А они при демократической диктатуре смогли изготовить это в течение короткого промежутка времени. Молодцы, сделали здорово. Не думаю, что это дороже обошлось, чем кто-то там делал. Тоже диктатура, очень важна. На гэтым спіс хібаў новай зброі не заканчваецца. Да яго прымацавалі сучасную планку Пікаціні для мацавання оптыкі. Аднак месца для планкі выбралі няўдала, на рухомай частцы ствольнай коробкі. Акрамя таго, вайскоўцы падчас выпрабавання скардзіліся на саму ствольную коробку. Праз вагу яна пастаянна ашчоўквалася, што пры прыцэльнай стральбе магло прывесці да непрыемных наступстваў для байца. Гэта ўжо не выпрабавальныя узоры. Аўтамат прыняты на ўзбраенне і пайшоў у серыю. Приняли на вооружение. Это значит проверили,
постреляли, пристреляли, притом разные, не только в армии. Это же и спецслужбы, И внутренние войска, и спецслужбы. и служба безопасности и так далее. Мы к этому относимся трепетно. Особенно я. Мне по этим вопросам все докладывают. Да, надо постоянно совершенствовать, доводить до ума, но раз принимаем на вооружение в вооруженных силах Беларуси, значит, это чего-то стоит. И министру я всегда говорю, смотри, критикуй, ломай, кроши, когда первые образцы создаем, но ни в коем случае не принимай какую-то лажу, как военные говорят. На базе новой платформы плануецца выпускаць снайперскія вінтоўкі, ручныя кулямёты і не толькі. Лукашенко двойчы падчас сустрэчы прапаноўваў з баевікам прыдумаць айчынны гранатамёт. Як вядома, з гэтым відам зброі у беларускага дыктатара асаблівыя адносіны. Гранатометный прицел, массовый Я прицел. гранатометчик. Лукашенко усур'ёз разлічвае на экспартны поспех нового беларускага аўтамата. Вядома, што ўжо ажыццяўляліся пастаўкі ВСК-100 у Пакістан у 2019-2020 годах, а таксама 400 аўтаматам годам пазней для патрэб пакістанскай паліцыі. Акрамя таго, у 2021 годзе у Інданезіі марская пяхота выпрабоўвала наш аўтамат, адаптаваны пад натаўскі патрон, але інфармацыі пра экспартную здзелку не з'явілася. Пра іншых заказчыкаў можна пачуць паміж радкоў. Это великое дело. Особенно, если вы это окупите за счет экспорта. Не только поставляя в силовые структуры, но и за счет экспорта. Вы это делаете. Молодцы. Пока ничего не могу сказать. Лёс беларускага экспарту часта залежыць не ад якасці прадукцыі, а ад гарызантальных сувязяў чыноўнікаў за мяжой, асабістых адносінаў з замежнымі палітыкамі, адказнымі за знешнія закупкі. Асабліва гэта тычыцца абароннай галіны. Таму цалкам магчыма, што падарунак з намёкам аўтамат ВСК-100Б, прэзентаваны лідару Паўночнай Карэі падчас саміту ў Пхеньяне, быў задуманы як маркетынгавы ход для прасоўвання яго на знешніх рынках. Зміцер, ну ось гляді, бачно, що Лукашенко любить помацати зброю. І він бере в руки пістолет, бере в руки гранатомет, бере в руки першу версію, першу серію гэтага автомата ВСК, так? Калі Кіму, кіраўніку КНДР, вручалі автомат, той так само там покрутил, перезарядил, поглядел, так? І усмешка была на твары. Але гэту другую версію Лукашенку не далі. Ну чому гэта мы уже абмеркавалі? Пытанне да тебе. Навошта яны гэта робяць? Яны што, разлічваюць, што заробяць на гэтым? Ці што? Это лепей, чым у расейцаў купляць? Вот наконт заробяць тут вялікае пытанне, таму што выглядае на тое, што танней, чым расійскія аўтаматы Калашнікава, гэта не будзе. Па той простай прычыне, што ў Расіі ёсць канцэрн Калашнікаў, ёсць іншыя кампаніі, якія прадукуюць гэтага агромную колькасць. А калі ты прадукуеш шмат, то гэта выходзіць танней. І тут увогуле было б незразумела, навошта гэта робіцца, калі б мы не ведалі аб тым, што Лукашенко даўным-даўно меў гэтыя планы. І ён казаў аб тым, што ў яго ёсць такія хацелкі. Давайте паслухаем цытату Лукашэнкі пра тое, што ён хацеў бачыць сярод беларускіх распрацовак, і пасля абмяркуем. Мы это умеем делать. И летательные аппараты, и бронетехнику, и стрелковое оружие. Самое современное высокоточное оружие типа «Полонез». В этом направлении мы очень серьезно работаем. Не хочу раскрывать детали, но мы действительно работаем. Мы очень многого добились по беспилотным летательным аппаратам. Сегодня невозможно воевать, не имея беспилотников. Конечно, мы создаем и ударные беспилотники. Без этого нельзя. Они скоро будут поставлены на вооружение. Ну, добра, Зміцер, выглядае, што як бы паланез распрацавалі, беспілотнікі распрацавалі. Ну, што не так? Да чаго яны чіпляюцца? Што тут не так? Ну і вот, тут якраз гэта цытата з вучэнняў «Захад 2017». 2017 года першы раз тады Лукашенко заявіў аб сваіх распрацоўках стралковай зброі. Нібыта, от яны ў нас ёсць. І вось, падчас гэтага візіту зараз Лукашэнкі ў Менскую вобласць, дзе яму паказваюць гэты аўтамат ВСК-100, Пантус, прэзентуючы гэты аўтамат, сам здае свайго кіраўніка. Давайте паслухаем цяпер, што сказаў Пантус.
Товарищ президент, с 2019 года мы начали заниматься с нуля. Ни школы, ни специалистов не было. Вели разработки. На сегодняшний момент было разработано 5 моделей, 6 модификаций различного стрелкового оружия, и снайперские винтовки, пистолеты, пулеметы, автоматы. За основу мы взяли ВСК-100, скажем так, который мы дорабатывали и переводили в режим автоматической стрельбы. Но на сегодняшний момент, как вы правильно отметили, 4 изделия официально приняты на вооружение вооруженных сил. Добра, як гэта все патлумачыць? Ну і вось, то бок атрымліваецца то, што Лукашенко в 17-м годзе сказаў, што у нас уже ёсць свае распрацоўкі, а Пантус заяўляе аб тым, Праз 2 гады. што, да, Праз што 2 вот гады. толькі пачаліся распрацоўкі праз 2 гады. Гэта вот тады Лукашенко захацеў, і вот нібыта вырашылі пачаць распрацоўваць гэты аўтамат. Але адкуль увогуле гэтая хацелка? Тут жа яшчэ Лукашенко, вот вы ж заўважце, ён заявіў аб тым, што ў 2017 годзе амаль 10 гадоў таму аб тым, што хутка будуць пастаўлены на ўзбраенне беларускія ударныя беспілотнікі. Дзе яны? Дзе яны? Дзе яны? 10 гадоў прайшло. То бок вось гэта тое, што у яго вот што на языке, што то вот адразу і лепіць. Вот падумаў аб нечым і адразу, карацей, давай пра гэта казаць. Вот, дарэчы, ёсць яшчэ адна ягоная цытата, якая вельмі добра паказвае, дзе крыніцы гэтых усіх хацелак. Баек пра звышзброю. Так, давайте послухаем. Нужны беспилотные летательные аппараты, высокоточное оружие. Мы его создали, свою ракету. Если кому-то захочется с нами повоевать, он подумает, что в окно получит эту ракету. Ну и силы специальных операций надо оснастить так, чтобы они могли воевать на своей территории. Зміцер, і вось у гэтай цытаце ёсць і падказка, навошта ён гэта робіць, так? Лукашенко імкнецца, асабліва апошнія дзесяцігоддзі свайго кіравання, стварыць вундерваффе, так? Цудоўную зброю, якую не ўдаецца яму стварыць, бо паланез быў створаны з дапамогай кітайскіх ракет. Аўтамат Калашнікова, аўтамат вайска гэта перароблены расійскі цывільная версія карабіна на базе аўтамата Калашнікова. Ну мала што свайго атрымліваецца зрабіць, так? Але робіцца гэта дзеля чаго? Для того, каб калі хтосьці палезе, каб ведалі, што ў нас ёсць вундерваффе, і мы жахнем. Мы не пераможам, але зробім так, што вам забаліць. Вось для чаго. Асабліва гэта абвастрылася вось в той час, калі ён зразумеў, што народ супраць яго, так? Пасля 20-го года асабліва гэтыя распрацоўкі прыспешылі, так? Зміцер, вось, але як гэта дэмакратычна, можа быць апошняя, дэмакратычная дыктатура, такое дзіўнае спалучэнне, першы раз прагучала, так? Маўляў, дэмакратычная дыктатура неяк уплывае, што не даражэй, танней, тое, што гэта дыктатура робіць, як это ўплывае на вытворчасць зброі? Ну тут Лукашенко в чарговы раз хочаш пахваліцца, што вот, глядзіце, мы ў гэтым нашым строі можам, карацей, шмат чаго зрабіць карыснага і гэтак далей. І вот што цікава, ён жа калі запланоўваў гэтыя канцэпты і казаў аб тым, што трэба ствараць вось гэтыя беспілотнікі, высокадакладную зброю і стрэлковую зброю для таго, каб забяспечыць тыя войскі, якія паводле яго будуць весці вайну на тэрыторыі Беларусі. Ён казаў аб тым, што ну вот тады ў 2018 годзе, вот калі была гэтая заява з 2018 года папярэдняя, якую мы чулі, все ж думалі, што не будзе ўжо вялікай вайны фронт на фронт, як зараз ва Ўкраіне. Все думалі, што войны будуць хуткія, мабільныя і будуць дзейнічаць выключна невялікія сілы. І Лукашенко сам пра гэта казаў, і гэта было ягонай праграмай. Ну і ён вот так хацеў, каб проста все сваё ўзбраенне было, ну і зноў жа, зменшыць залежнасць ад знешніх актараў увогуле ва ўсім. Каб была свая стрэлковая зброя для сілаў спецыяльных аперацый, былі свае ракеты для ракетных войскаў, войскаў супрацьпаветранай абароны, былі свае беспілотнікі. І ён думаў, што такім чынам у яго атрымаецца, ну, па сутнасці, мець цалкам суверенную зброю. Зміцер, в працяг гэтай тэмы таго, як змяніліся войны, яшчэ адзін прыклад, як можа выглядаць вайна з суседам. Паглядзім сюжэт зараз і вернемся яшчэ на хвілінку да размовы. Пакуль у Менску вынаходзіць аўтамат Калашнікова нанова, на нашых паўночна-заходніх межах сітуацыя абвастраецца да крытычнай рысы. У Латвіі заявілі пра гатоўнасць у любы момант цалкам перакрыць апошні дзеючы пункт пропуску па Тэрніекі. Нагодай стаў выкрыты падземны тунэль, праз які мігранты ішлі пры прамой падтрымцы карумпаваных беларускіх памежнікаў у Латвію. Чаму Рыга лічыць гэта спробай умяшання ў выбары і рыхтуецца да дыверсій? Глядзіце ў сюжэце Віталя Бабіна.
Латвія можа закрыць пункт пропуску паттерні, які на беларускай мяжы ў любы момант. Пра гэта заявіў прэзідэнт балтыйскай краіны Эдгар Рынкевіч, які наведаў вёску Піедрую на самай мяжы з Беларусью. Рост дыверсіяў, падрыўной дзейнасці і рознага кшталту правакацыяў – гэта не тое, што пачнецца ў будучыні. Гэта адбываецца проста цяпер. Ці магчымае ўварванне, ці нешта яшчэ. У цяперашні час мы заходзім з пазіцыі, што мусім быць гатовы да любога сцэнара. Мы разам з нашымі саюзнікамі ў НАТО вельмі уважліва сочым за тым, што адбываецца за межамі нашай дзяржавы, адсочваючы розныя патэнцыйныя прыкметы канцэнтравання вайсковай тэхнікі ці падраздзяленняў. Прэзідэнт Латвіі прызнаў, што ў ягонай краіне недастаткова памежнікаў для аховы мяжы ад нелегальнай міграцыі. Менавіта таму дзеля гэтых мэтаў урад дадаткова скіраваў сюды вайскоўцаў і паліцыянтаў. Рынкевіч адзначыў, што да канца 2026 года латвійска-беларуская мяжа будзе цалкам забяспечаная тэхнікай, якая дазволіць праводзіць больш эфектыўны памежны кантроль. Сёння ж ужо каля 55% мяжы мае відэаназіранне і адмысловыя датчыкі. Мы павінны зрабіць усё магчымае, каб Латвія была найменш прывабным варыянтам для мігрантаў. Мы таксама ўмяшаемся, каб дапамагчы, калі гэта адбудзецца ў Літве. Мы абмяркоўвалі гэта, або калі гэта адбудзецца ў Эстоніі ці Польшчы, бо гэтая праблема пашыраецца. Яны проста мігруюць туды, дзе гэта лягчэй зрабіць. Вось чаму мы не павінны быць самым лёгкім месцам для гэтага. Візіт Рынкевіча на латвійска-беларускую мяжу яшчэ сігнал суседзям з усходу, што краіны НАТО і Еўразвяз гатовыя прадэманстраваць рашучасць, каб супрацьстаяць гібридным атакам Менску і Масквы. Я думаю, што збольшага міграцыйны крызіс звязаны з тым, што ў Латвіі ў кастрычніку пройдуць выбары. Гэта па-першае. І, канешне, тады вельмі важна нейкім чынам паказаць, што мы не ў стане справіцца з ціскам, нейкім чынам ускосна паўплываць на выбарчы працэс, нейкім чынам прымусіць нашае насельніцтва адчуваць сябе ў небяспецы ды ва ўразлівай сітуацыі. Адным з ключавых элементаў такіх гібридных атак стаў знойдзены латвійскімі памежнікамі тунэль, што вырылі мігранты. Як лічаць у Рызе, не без дапамогі беларускіх службаў. Падобны тунэль крыху раней знайшлі і на беларуска-літоўскай мяжы. У выніку ў ноч на 11 жніўня латвійскі бок затрымаў цэлую групу мігрантаў агульнай колькасцю 15 чалавек. Беларускія памежнікі карумпаваныя. Яны бяруць хабар за тое, каб мігранты маглі трапіць у гэты памежны раён і незаконна перайсці мяжу. І гэта інфармацыя, якую мы маем. Генеральная пракуратура ўжо распачала крымінальную справу супраць беларускага рэжыму. Ціск вялікі. Гэта праўда. Але паводле інфармацыі, якую я маю, гэты тунэль выкарыстоўваўся толькі адзін раз. А гэта значыць, што мы затрымалі мігрантаў з першай спробы. Латвійская пракуратура лічыць, што беларускія памежнікі не толькі спрыяюць нелегальнай міграцыі, але і сістэматычна падрываюць дзейнасць памежнай службы іхнай дзяржавы, ды наносяць шкоду інфраструктуры. Толькі за 3 дні з 14 да 16 жніўня дзяржаўная памежная служба Латвіі затрымала 182 асобаў, якія спрабавалі незаконна перайсці мяжу, а з пачатку года такіх спробаў налічваецца каля 10 000. А мы вяртаемся яшчэ ў студыю на хвілінку. Зміцер, ну вось гэтыя памежныя тунэлі на мяжы з Латвіяй. Яны ўжо раней знаходзілі іх на мяжы з Літвой, з Польшай. Ну, гэта можа быць проста ініцыятыва вось мігрантаў з рыдлёўкамі, якія купілі недзе ў будаўнічай краме. Ці такое цяжка сабе ўявіць без дапамогі памежнікаў ці іншых беларускіх служб, лукашэнкаўскіх? Ну, па-першае, без дапамогі лукашэнкаўскіх службаў гэтыя мігранты б не трапілі на гэтую мяжу папросту. І зразумела то, што выкапаць такі тунэль, гэта ўсё ж такі шмат часу і займае даволі неблагі кавалак працы. Адпаведна, тут мы бачым, што гэта новы этап гібриднай вайны. Мы бачым, што Расія зараз моцна актывізавала намаганні на кірунку Латвіі. Мы бачым, што ўвогуле ў дачыненні да балтыйскіх краінаў у расійскай прапагандзе моцна змяняецца рыторыка. Яны сур'ёзна заяўляюць аб тым, што там вось все больш парушэнняў правоў рускамоўных, вось гэтага рускамоўнага насельніцтва, што, маўляў, там русафобія і гэтак далей. І зноў жа, прашу заўважыць, што расейцы нават прававы грунт пад нейкую інвазію рыхтуюць. Яны прапісалі ў сябе ў законе аб тым, што расійскае войска можа выкарыстоўвацца за межамі краіны для абароны людзей, якія трапляюць пад пераслед неабгрунтавана. І вось пад гэтым яны якраз маюць на ўвазе вось тых самых рускамоўных. Так, ну то бок нават не гледзячы на тое, што вялікага напружання ці
канцэнтрацыі расійскіх сілаў няма на памежжы з Польшай ці балтыйскімі дзяржавамі, тым не менш гэта напружанне увесь час застаецца, і мы бачым гэта вось па гэтым сюжэце, які сёння паказалі вам спадарства ў прасвеце. Зміцер, дзякуй табе за твой каментар, за твою працу. Дарагія сябры, у нашай студыі быў военна-палітычны грамадзянін Зміцер Міцкевіч, а гэта была праграма «Прасвет» на Белсаце. Трымайцеся і да сустрэчы праз тыдзень.